Мяне завуць Лянчэўская Марыя, вучаніца 10 класа дзяржаўнай установы адукацыі Павяцкая сярэдняя школа Шклоўскага раёна. Уладзімір Дубоўка на самой радзіме. Стаяў вось тут калісьці дома. Вайна каля яго хадзіла. Сваім мячом, сваім агнём яго пасекла і спаліла. Бярозы дзве каля яго, бярозы дзве над ім шумелі. Не мог спапяліць агонь. Мячы дапамаглі не вельмі. Сябровак прывітаў старых, мяне сяброўкі прывіталі. Ваш гоман так і не заціх, цябе не ўкалыхалі хвалі. Жывіце век, жывіце два, мае зялёныя сяброўкі. Адна панікне галава, зрастуць мацнейшыя галоўкі. І каля вас у добры час пад засень гоману і вецце падсядуць так, як мы не раз. Шчаслівыя падсядуць дзеці. Яны дачытаюць там недачытаныя старонкі. Я песні ім свае аддам, а вы дасцё свае гаворкі.